Прывітанне! З вамі Дзмітрый Карась, а гэта значыць, у эфіры Беларусь 3 нацыянальны хіт-парад. Сёння мы працягнем шукаць агульнае ў замовах і народных песнях. Нездарма кажуць, што музыка лечыць, а магія слова прысутнічае і ў музыцы, і ў вершах. Паспрабуем гэта адчуць у кампазіцыях пяцёркі выканаўцаў, якія, на жаль, пакідаюць наш хіт-парад. І першае мы адправім адпачываць Алісу Доўнар з трэкам «Цвіце сирень». Цвіце сирень, цвіце сирень, лісце ападае. Хто з любоўю не знаецца, той гора не знае. Хто з любоўю не знаецца, той гора не знае. А я малада дзяўчына, усяго распазнала, вячэранькі не даела, ночы не даспала. Вячэранькі не даела, ночы не даспала. Вазьму ў рукі я пярсцёнак, сяду ля ваконца. Мае вочкі не драмалі, а ўжо сходзіць сонца. Мае вочкі не драмалі, а ўжо сходзіць сонца. Вы драмайце, не драмайце, не будзеце спаць. Ой, дзе ж паехаў мой міленькі крашую шукаць? Ой, дзе ж паехаў мой міленькі крашую шукаць? У Астравецкім раёне да знахарак звярталіся не толькі з хваробамі, але і каб хутчэй замуж выйсці. І яны раілі, напрыклад, раскідаць салому каля хаты дзяўчыны, якой вельмі патрэбна замужжа. А вось наступная песня хутчэй нагадвае карціну «Няроўны шлюб». Можа, таму вы і не прагаласавалі за Ганну Трубяцкую. Верба в даліне верба, а пад ёй лужа. Нагневалася жона на мужа. Узяла пярыну, шчэ й кажучыну. Палезла спаць на канюшыну. А муж за ёю, як за жоною. Куды ж ты лезеш, стары, за мною? А як на двары настала цемень, ой, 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 прыйшоў да яе той сусед мельнік. В даліне верба, в даліне верба. А меньша дочка карову гнала. Та й на вяселле той паглядала. Каб бацьку тое, да не сказала. Маці цукерак ёй накупляла. А дочка шельма цукеркі з'ела. І бацьку ўсё пра маці сказала. Ой, знаеш, тату, тату, татусю, цалаваў мельнік нашу матусю. Часам шаптухі хаваюць свае здольнасці і баяцца, каб іх не назвалі вядзьмаркамі або чараўніцамі. А бывае, іх проста не заўважаюць, як тую ружу пры дарозе, пра якую праспявае Дзяніс Ліс. Праўда, нядоўга, бо і з ім мы развітваемся. Цвіла ружа пры дарозе чырвоненькім цветам. Ехаў казак да дзяўчыны бялюсенькім светам. Дзяўчыненька, маладзенька, нарабіла ліха, упусціла казачэньку да каморы ціха, упусціла казачэньку да каморы ціха. Казачэнька, маладзенькі, сэрца ёй разбіўшы, коніка свайго сядлае, з дому ад'язджае, коніка свайго сядлае, з дому ад'язджае. Цвіла ружа пры дарозе чырвоненькім цветам. Ехаў казак да дзяўчыны бялюсенькім светам. Асядлайце, асядлайце коня варанога, ды паеду, я паеду да кахання свога, ды паеду, я паеду да кахання свога. Цвіла ружа пры дарозе чырвоненькім цветам. Ехаў казак да дзяўчыны бялюсенькім светам. Калі падчас замовы сядзе галуб на дрэва ці нейкая птушка, то гэта значыць, чалавек не хворы, а яго хтосьці сурочыў. Знахарка забірае гэты боль на сябе, і у яе можа балець галава. А мы можам канстатаваць факт, што сёння будзе балець галава ў прыхільнікаў Дзяніса Пацэвіча. Чаму ж яны не падтрымалі яго сваімі галасамі? Скажу табе, міла, што ў мяне на мыслі, што ў мяне на мыслі, што ў мяне на мыслі, ці ў мяне на мыслі, цябе Замуж брать и тебе замуж брать и ці ў мяне на мыслі, і ў мяне на мыслі, цябе пакідаць, ці ў мяне на мыслі, ці ў мяне на мыслі, цераз фуражэрку не магу цябраць, цераз фуражэрку не магу не браць. Мушу сваё сэрца на ключ замыкаць, мушу сваё сэрца на ключ замыкаць. Адзін кажа бедна, другі нехароша, адзін кажа бедна, другі нехароша. Многія знахаркі працуюць з вадой, якую загаворваюць. Яны кажуць, што неістотна, будзе гэтая вада з-пад крана, з калодзежа ці з возера, як у песні Настасі Смірновай. Ёй сапраўды гэта не дапамагло, і згаданай артысту мы таксама кажам да пабачэння. Малымі запуцятамі. Шэры вуці плавалі, шэры вуці. Ой, шэры вуці. А па берагу ідзе Алеся. Адкуль взяўся Васілёк, Васілёк, Васілёчак маладзюсенькі? Адкуль взяўся Васілёк, Васілёк, адкуль взяўся? Ой, о, Васілёчак, усім дзевачкам нізка кланяўся, усім дзеўкам нізка кланяўся, а Лісачку сабе ўзяў, сабе ўзяў. Сярод беларускіх знахараў былі ў даўнія часы свае зоркі, як шаптун Далман, што жыў у Глыбоцкім раёне. Пра яго нават кнігі фалькларыстаў выходзілі. Ён шмат каго вылічыў і многім перадаў свае здольнасці. Наступная пяцёрка артыстаў пакуль не стала зоркамі нашага хіт-парада, але ўсё наперадзе. Давайте знаёміцца з кандыдатамі трапіць у топ-10. І першымі паспрабуюць гэта зрабіць Аліна Бурачэўская і Мікіта Маркевіч з кампазіцыяй «Гусанькі». Сустракаем. Гусанькі, ой, гусанькі настаў. Гусанькі, ой, гусанькі настаў. Добры вечар, дзяўчына, бо я яшчэ о не спаў. Добры вечар, дзяўчына, бо я яшчэ не спаў. Я не спаў, спаць не буду. Дай мне павячэраць, ой, дамоў пайду. Ой, дамоў, ой, дамоў пайду. Ой, дамоў, ой, дамоў пайду. Я ж натопила, наварила, натопила, наварила. Я ж для тебя, серденька, наготовила. Я ж для тебя, серденька, наготовила. Есть у меня рыбка жарена, есть у меня рыбка варена, ой, варена. Я ж для тебя наготовила, я ж для тебя наготовила. Наготовила. Гусанькі, Ой, дыляця двой, гусанькі, ой, дыляця двой. Ой, добраноч, дзяўчына, я пайду ў другой. Ой, добраноч, дзяўчына, я пайду ў другой. Ой, пайду, я ў другой. Ой, добраноч, хлопчына, я пайду дамоў. Ой, дамоў, я пайду дамоў. Ой, дамоў, я пайду дамоў. Некаторыя знахаркі кажуць, што свае здольнасці могуць перадаць толькі па крыві. Іншыя, наадварот, сцвярджаюць, што дачку не змаглі навучыць, а нявестка аказалася здольнай да замоў. Вось так і лірычная гераіня з наступнай песні выйшла замуж маладая, а чаму яе навучыць свакруха, яна яшчэ не ведае. Гэтую кампазіцыю выканае Кацярына Якухна. Вышла замуж молодая, ой-я-ё. Вышла замуж молодая, моя долечка лихая, а зязюля всё куе. Вышла замуж молодая, моя долечка лихая, а зязюля всё куе. Вару суп, а ён рэдкі, ой-я-ё. Вару суп, а ён рэдкі, мяшу хлеб, а ён ліпкі, а зязюля всё куе. Вару суп, а ён рэдкі, мяшу хлеб, а ён ліпкі, а зязюля всё куе. Раз я яму дагадзіла, Акрамя магіі слова вельмі важнымі з'яўляюцца рухі і дзеянні, што робяць шаптухі. Напрыклад, яны часта любяць дзьмуць на чалавека, каб выгнаць хваробу. А зараз падзьме сапраўдная стыхія, бо Мар'яна Муранкова выканае песню «Вецер вее». Ветер вее, врэшце плещется волна. Ой, скажы, скажы, каліна, як я трапіла сюда. Ой, скажы, скажы, каліна, як я трапіла сюда. Позапрошлою вясною хлопец бравы праязджаў, любаваўся дома мною, а потом с собою взял. Любаваўся дома мною, а потом с собою взял. Яшчэ взять не взял, абяцае біць, не дай Божа мне с тобою быть, а дубовый біч навучыць рабіць, а белая бярозанька рана пабудзіць. З ветрам прыйшло, з ветрам і ідзі. Гэтую замову прамаўляюць, калі распускаюць вузялочкі і пускаюць па ветру ніткі або розныя травы. У працяг тэмы прагучыць песня «Трава моя трава» ў выкананні Юліі Шыкунец і Сергея Наско. Трава моя, трава, трава зеленая, я по той по траве ходила, гуляла, ходила, гуляла, да не нахожуся, кого верно люблю, да не налюблюся. Люблю я деву, деву молодую, ой, дева молода, тебе зачарую. По двору ходила, коника водила, коня вороного, милого своего. Ой, трава, трава, трава зеленая, а по той траве гуляла девка молодая. Ой, трава, трава, трава зеленая, а по той траве гуляла девка молодая. Что ж ты, мой милый, недавно приехал, ды и знов поехал. Заночуй, мой милый, ноченьку со мною, мною молодою. Ой, трава, трава, трава зеленая, а по той траве гуляла девка молодая. Ой, трава, трава, трава зеленая, а по той траве гуляла девка молодая. Ну что заночую, буди меня рано, чтоб не рассветало, чтоб тые казаки кони не седлали, чтоб тые трубачи у трубы не играли. Ой, трава, трава, трава зеленая, а по той траве гуляла девка молодая. Ой, трава, трава, трава зеленая, Ажаніўся мой міленькі, спявае Аўгусціна Клабукова з намёкам, што галоўнага героя прываражылі. А каб не працавала варажба або сурокі, записывайте. Нашы продкі праз калашыну ў штанах прапускалі парася. Вось такія дзіўныя абрады. А ў нашай традыцыі паслухаць песню згаданай артысткі. Куе, зязюля, куе, е-е-е. Ажаніўся мой міленькі, о, узяў мяне маладзеньку, а зязюля всё куе, о, а зязюлечка куе, о, Куе, зязюля, куе, зязюля, куе, зязюля, куе, зязюля. Зязюля, о, зязюля, зязюля, зязюля. Раз яму не уходила, замест кавы борщ зварыла, а зязюля всё куе, а зязюлечка куе, ён да мяне з кулакамі, ой-ой-ой-ой-ой, чаму кава з буракамі, о, за што б'ешся, за што лаеш, о, як узяў, такую маеш, о, Куе, зязюля, куе, зязюля, куе, зязюля, куе, зязюля. Некаторыя павер'і застаюцца і да нашага часу. Людзі верылі ў зглаз або сурокі, калі іх хтосьці пахваліў або зрабіў камплімент. Не падумайце, мы зараз будзем хваліць дзесятку артыстаў толькі за іх таленты, за тое, што яны полюбіліся вам, шаноўныя гледачы. Самы час агучыць імёны выканаўцаў, якія сабралі найбольшую колькасць галасоў на гэтым тыдні. І распачынаюць нашу дзесятку лідараў сёння ўдзельнікі студыі Лемары з песняй «Матлёт». 10-я пазіцыя. Вот вам, девочки, матлёт, не ходите в огород, в огороде рэпа мах, танцы трэба любіць так. Танцевала матлёт, побила ботинки, застались на ногах шнурки да резинки. Танцевала матлёт, натрудила бочки, буде, мать и бить, не достала ножки. Танцевала матлёт, натрудила бровки, буде, мать и бить, не посла коровки. Вот вам, девочки, матлёт, не ходите в огород, в огороде рэпа мах, танцы трэба танцы так. Танцевала матлёт, натрудила губки, буде, мать и бить, не натерла губки. Танцевала матлёт, натрудила ручки, буде, мать и бить, не вырвала ручки. Танцевала матлёт, натрудила плечки, буде, мать и бить, не полола гречки. Танцевала матлёт, натрудила ножки, буде, мать и бить, не помыла ложки. Вось у наступнай песні пан Олег кажа, што ў яго самая разумная жонка і усяго надавала яму, калі выпраўляла ў горад. Цікава, а на крэйду яна не забылася? Бо кажуць, што асвячоная крэйда ратуе ад злога духа. Дмітрый Качароўскі дакладна ўратаваўся, бо сёння заняў 9-е месца. Жену. Жана, Бог яму даў умную жану, Бог яму даў умную жану. Загубіла яна за тры горада, Бог яму даў умную жану, Бог яму даў умную жану. Умную жану, Бог яму даў, умную жану, Бог яму даў. В першым горадзе даў усё пануя, Бог яму даў умную жану, Бог яму даў умную жану. Умную жану. В другім горадзе даў усё папаўя, Бог яму даў умную жану, Бог яму даў умную жану. В трэцім горадзе даў усё мужыкі, Бог яму даў умную жану, Бог яму даў умную жану. Ой, паны будуць доўга панаваць, Бог яму даў умную жану, Бог яму даў умную жану. Умную, умную жану, умную, умную жану. Раней раілі ў доме за абразом трымаць грамнічную свечку і запальваць яе, калі набліжаюцца хмары і грымоты. Але калі зяе маланка, то нельга было запальваць, бо верылі, што агонь прыцягне навальніцу і хата можа згарэць. Песню пра дом выканаюць Даніла Ус і Маргарыта Кляшчова. Яны сёння восьмыя. Усе дадому, усе дадому, а я пайду да дзявок спаць. А я пайду да дзявок спаць. Усе дзеўкі на вячорках, адна мая не прыходзіла. Адна мая не прыходзіла. Ой, ці явар, ці не явар, ці яліна, не яліна, ці яліна, не яліна. Стаіць явар пры дарозе, там я буду яго ждаць. Там я буду яго ждаць. Ой, высока да стрункая, да такая, як мая міла. Да такая, як мая міла. Ой, ці явар, ці не явар, ці яліна, не яліна, ці яліна, не яліна. Ой, ці явар. Ой, ці явар. Ой, ці явар. Ой, ці явар, ці не явар, ці яліна, не яліна, ці яліна, не яліна. Сёння словы замоў у многіх рэгіёнах змянілі хрысціянскімі малітвамі, але некаторыя вобразы ў тэкстах засталіся. Можна іх сустрэць і ў песнях, такіх як «Ой ты, груша мая» ў выкананні Шыра, сёмы радок. Ой ты, груша моя, раскудравая, ты вясною узышла, летом выросла. Ты вясною узышла, летом выросла. На крутой бережок похилилась. Крутою бережу похилилася. Там сидела удава поздно з вечора. Там сидела удава поздно с вечера, зажигала свечу с воска с белого, дожидала яна своего мила. Ой, ты, груша моя раскудравая, ты весною взышла, летом выросла. Ты весною взышла, летом выросла. Калі пад'язджалі да сяла, то можна было ў любога запытацца, дзе жывуць знахаркі, бо пра іх здольнасці ведалі ўсе, і ўсе звярталіся па дапамогу. Уладзімір Аўчук з песняй «Пад'язджаем мы да сяла» на шостай прыступцы. Подъезжаем мы до села, заиграй, дудочка, весело, заиграй, дудочка, весело, как наше село весело жило, как наше село весело жило, как наш каравай смачный был, как наш каравай смачный был, как наш карагон добрым был. Эх! Каб наш каравон добрым был, каб наш молодый весел был, каб наш молодый весел стал, бо до сябе дейманьку ён взял. Подъезжаем мы до села, заиграй, дудочка, весело, заиграй, дудочка, весело, каб наше село весело жило. Ходи, ходи, девонька, до мяне, ой, да будешь жонкою для мяне. Ходи, ходи, девонька, до мяне, ой, да будешь жонкою для мяне. Подъезжаем мы до села, заиграй, дудочка, весело, заиграй, дудочка, весело, как наше село весело жило. У наступнай песні каля рэчанькі ўсяго два дубочкі, а знахараў на вёску раней магло быць і па 8 чалавек, бо людзі былі зацікаўленыя такой медыцыне. На пятай пазіцыі сёння Валянціна Альшанская. Віншуем з добрым вынікам. Каля рэчанькі два дубочкі, каля рэчанькі два дубочкі. Таечка на таечка, чудо, чудо, чудаечка, чудо, чудо, чудачок. Там стояли кавалеры, а по улице молчок. Яны стояли, говорили, яны стояли, говорили. Таечка на таечка, чудо, чудо, чудаечка, чудо, чудо, чудачок. Там стояли кавалеры, а по улице молчок. Першы кажа, я люблю, першы кажа, я люблю. Таечка на таечка, чудо, чудо, чудаечка, чудо, чудо, чудачок. Там стояли кавалеры, а по улице молчок. Другі кажа, я возьму, другі кажа, я возьму. Таечка. рэчанькі, два дубочкі, каля рэчанькі, два дубочкі. Таечка, на таечка, чудо, чудо, чудаечка, чудо, чудо, чудачок. Там стояли кавалеры, по улице молчок. Таечка, на таечка, чудо, чудо, чудаечка, чудо, чудо, чудачок. Там стояли кавалеры, по улице молчок. У некаторых рэгіёнах казалі, што знахары ніколі не селяцца на ўзвышшы, каб не звяртаць на сябе ўвагу. З трэкам «Ой на горцы» чацвёртае месца займаюць Настасья Рачыцкая і Аляксандр Плацінум. Ой, на горцы, на пясочку, ріда, ріду, рай, рай. Ой, на горцы, на пясочку, ріда, ріду, ріду, рай. Там посеял Саша гречку, ой-яй-яй. Ой, на горцы, на пясочку, ріда, ріду, ріду, рай. Там посеял Саша гречку, ой-яй-яй. А ни гречки, ни половы, ріда, ріду, рай, рай. А ни гречки, ни половы, ріда, ріду, ріду, рай. В Катерины черной боровы, ой-яй-яй. А ни гречки, ни половы, ріда, ріду, ріду, рай. В Катерины черной боровы, ой-яй-яй. Ридурай, ридурай, риду, риду, ридурай. Ридурай, риду, ридурай, риду, ридурай, рай. Як я їхав, то ти спала, ріда, ріду, рай, рай, рай. Як я свиснув, то ти встала, ой-яй-яй. Ой, там Саша валы пасе, Катерина воду нясе, ой-яй-яй. Саша темный, як чорнява, вельми добра буде пара, вельми добра буде пара, ой-яй-яй. Саша темный, як чорнява, вельми добра буде пара, вельми добра буде пара, ой-яй-яй, ой-яй-яй. Святлана Шыманская нарэшце вяртаецца на п'едэстал і без дапамогі знахараў і шаптух, а толькі дзякуючы вашым галасам, сябры. У яе трэцяе месца і бронзавая ўзнагарода. Слухаем трэк «Ой, не рубайце ў полі таполі». Вой, не рубайте у полі тополі, вой, не отдавайте мяне па няволі. Узяли, зрубали у полі тополі, отдали мяне далей па няволі. Бедная девица, бедная я, горка несчастная, долечка моя. Мой милый где, мой милый где, мой милый где? Ой, не рубайте зеленые ветки, ой, не отдавайте мяне малолетки. Узяли, зрубали зеленую ветку, отдали замуж мяне малолетку. Ой, не рубайте зеленого дуба, ой, не отдавайте мяне за нелюба. Узяли, зрубали зеленого дуба, отдали замуж мяне за нелюба. Бедная девица, бедная я, горка несчастная, долечка моя. Бедная девица, бедная я, горка несчастная, долечка моя. Сяду я на лодочку, удару по воде, наверное, мой милый приедет до мяне. Мой милый приехал, подарочек привез, колечко золотое, букетик из роз. Колечко распаялось, букетик завял, наверное, мой милый любить перестал. Там я ля реченьки кликну по воде, поможи мне, мамочка, у моей беде. Бедная девица, бедная я, горка несчастная, долечка моя. Бедная девица, бедная я, горка несчастная, долечка моя. Бедная девица. Сапраўдныя знахаркі не бяруць ніколі грошы за сваю працу, а іх можна было аддзячыць цукеркай, хусткай або добрым словам. Алена Шэўчык чакае толькі вашых галасоў, сябры, каб вярнуцца з песняй «Ой, дзеўкі» на першую пазіцыю. Ой, девки, девки, не теряйте силки. Ой, рано, рано, не теряйте силки. Бо не знаете вы, что которой будет. Ой, рано, рано, что которой будет. Что которой будет, весной замуж пойдет. Ой, рано, рано, весной замуж пойдет. Весной замуж пойдет, дай гулять не будет. Ой, рано, рано, дай гулять не будет. Ой, рано, рано, дай гулять не будет, край ворот поставить. Ой, рано, рано, край ворот поставить. Край ворот поставить, на девок поглядеть. Ой, рано, рано, на девок поглядеть. На девок, на девок, на девок. На девок поглядеть, дай у хату пойдет. Ой, рано, рано, дай у хату пойдет. Цікава, што знахарка не можа дапамагчы сабе або сваёй сям'і. Нашы артысты, ў сваю чаргу, могуць прагаласаваць за сябе, але без адданага галасавання прыхільнікаў складана будзе падняцца вышэй у нашым музычным рэйтынгу. Давайте узгадаем, як размеркаваліся месцы з 10 па 2 на гэтым тыдні. Вот вам, девочки, Дзесятыя ўдзельнікі студыі «Лемары». у огороде рэпа мак, танцы трэба любіць так. Танцевала матлёт, побила ботинки, засталіся на ногах шнурки да резинки. А у пана Олега умная жена. На дзевятай прыступцы Дмітрый Качароўскі. Умную жану, Бог яму дал умную жану. Загубила яна до три города, Бог яму дал умную жану, Бог яму дал умную жану. Усе девки на Даніил Ус і Маргарыта Кляшчова восьмыя. Ходила, одна моя не приходила. Ой, ты груша На сёмай пазіцыі спявак Шыр. кудравая, ты весною узышла, летом выросла. Ты весною узышла, летом выросла. Шосты Уладзімір Аўчук. Весело, каб наше село весело жило, каб наше село весело жило, каб наш каравай смачний був, каб наш каравай смачний був, каб наш карагон добрим був. Каля рэчанькі два дубочкі. Валянціна Альшанская на пятай прыступцы. Дубочкі. Таечка на таечка, чудо, чудо, чудаечка, чудо, чудо, чудачок. Там стояли кавалеры, а по улице молчок. Ой, на горцы, на пясочку, рида, рида. На чацвёртым радку Настасья Рачыцкая і Аляксандр Плацінум. На песочку, рида, риду, риду, рай. Там посеял Саша гречку, ой-яй-яй. Ой, на горцы, на песочку, рида, риду, риду, рай. Там посеял Саша гречку, ой-яй-яй. Ой, не рубайте у полі, Святлана Шыманская, трэцяя. Не отдавайте мяне па няволі. Узялі, зрубалі у полі таполі, аддалі мяне далей па няволі. Ой, девки, девки, На другім месцы Алена Шэўчык. Дайте силки. Ой, рано, рано, не теряйте силки. Шаптухі не толькі лячылі ад хвароб, але і дапамагалі ў полі. Напрыклад, не выкідалі кляновыя лісты, а калі садзілі бульбу, то кідалі іх у баразёнку і шапталі замовы на добры ўраджай. Спявачка Кейсі пакуль у чыстым полі, як яна спявае, але на добры ўраджай вашых галасоў не можа паскардзіцца. Яна сёння першая, віншуем. В чистым поле буйный ветер подаває, буйный ветер подаває, широкую дороженьку замятає, дороженьку замятає. За сльозою ти дорожку не укоротишь, за сльозою полну речку не наполнишь, а наполнить полну речку дробный дождик, а укоротить мне дорожку темная ножка. В чистым поле темная ножка, молоденька, дробный дождик подошла до родной мамки подворотца, родной мамки подворотца. Пошини мне, родна маменька, ваконца, маменька, ваконца. За слезою ты дорожку не укоротишь, за слезою полну речку не наполнишь, а наполнить полну речку дробный дождик, а укоротить мне дорожку темная ночка. За слезою ты дорожку не укоротишь, за слезою полну речку не наполнишь, а наполнить полну речку дробный дождик, а укоротить мне дорожку темная ночка. Нагадаю, што прагаласаваць за кампазіцыі можна на сайце тэлеканала Беларусь 3. Многія замовы, як і народныя песні, знікаюць разам з іх носьбітамі, але некаторыя з іх мы можам захаваць для нашчадкаў, што і працягнем рабіць праз тыдзень. Да сустрэчы!